Радыё Радекс. Падкасты Міколы Дзядка. Размовы з людзьмі, якія змяняюць Беларусь. Смелая палітычная аналітыка, вызваленчая адукацыя і радыкальныя высновы. Радыё Радекс. Твой пропуск у тэрыторыю свабоды. Паслухай сам, парай сябрам. Прывітанне, сябры! З вами 12-й выпуск подкаста Радыё Радекс. І сёння мы будзем размаўляць пра крытычнае мысленне. Мусіць, вы ўжо заўважылі, што многія свае відэа я сканчаю словамі «усім добра» і «крытычнага мыслення». І калі з добром усё зразумела, то наконт крытычнага мыслення тут будзе нашмат цікавей. І з гэтага падкасту вы даведаецеся, што такое крытычнае мысленне, якія яго складнікі, чаму яно нам патрэбнае, чаму крытычнае мысленне гэта падрыўная і рэвалюцыйная рэч, і як пачаць крытычна мысліць. Паехалі! Пачнем, як заўжды, з вызначэння. Што ж такое крытычнае мысленне? Зноў жа, вельмі шмат азначэнняў гэтаму тэрміну, вельмі шмат розных трактовак, аднак я пастараўся для вас выдзеліць две галоўныя рысы. Першае. Гэта мысленне, якое здольнае ставіць пад сумнеў меркаванні індывідуальнага альбо калектыўнага аўтарытэту. То бок, у пэўнай ступені гэта аўтаномнае, незалежнае мысленне. Другі прызнак, азначальны прызнак, гэта мысленне, якое здольнае бачыць не толькі тое, што ляжыць на паверхні, але і тое, што схаванае, то бок здольнае да ўтварэння самастойных лагічных канструкцый. Чаму крытычнае мысленне важнае? Справа ў тым, што без крытычнага мыслення індывід заўсёды будзе плыць у фарватары агульнапрынятых альбо навязаных яму думак і суджэнняў. А гэта разбуральна як для грамадства, як і для індывіда. Гэта наўпрост знішчае магчымасці для інтэлектуальнага, а значыцца і любога іншага развіцця. Усе адкрыцці ў сацыяльных навуках, у тэхнічных навуках натуральных рабіліся дзякуючы крытычнаму мысленню. У новы час, гэта перыяд асветніцтва, адбыўся пэўны выбух папулярнасці крытычнага мыслення. То бок, гэты час даў свету вельмі шмат філосафаў, навукоўцаў, і не толькі філосафаў і навукоўцаў, але і цэлыя палітычныя канцэпцыі. Недарма менавіта гэтая эпоха дала людзям і пэўны задзел для навучна-тэхнічнага прагрэсу ўжо ў наступных стагоддзях, вельмі хутка па мерках гісторыі. Менавіта філосафы тых часоў спарадзілі і сацыялізм, і анархізм. Усё гэта дзякуючы крытычнаму мысленню. Менавіта ў гэты час еўрапейскае грамадства пачало пераадольваць традыцыйны аўтарытэт манархіі, аўтарытэт царквы і пераходзіць на аўтарытэт рацыянальны. І гэта, як я ўжо сказаў, дала велізарны штуршок культуры і навуцы не толькі Еўропы, але і ўсяго свету. Чым адметнае крытычнае мысленне? Якія ёсць у яго рысы? Я выдзеліў 6 рысаў крытычнага мыслення. Першая – гэта актыўнасць. У працэсе крытычнага мыслення чалавек – гэта галава працэсу, ён кіраўнік. Ён не проста прымае тое, што свет яму препадносіць, ён яшчэ і думае сам, ён шукае, ён выказвае цікаўнасць, ён сумняецца, ён глядзіць на свет як такі троху драпежнік, то бок ён глядзіць, дзе ж яшчэ нейкія новыя веды, дзе ж яшчэ нешта незведанае. То бок супярэчнасць гэтаму гэта інертнасць, гэта пасіўнасць. Чалавек, які мысліць крытычна, ён, калі аб чымсьці цікавіцца, там хоча ведаць, напрыклад, як там Луна звяртаецца вакруг Зямлі, да прыкладу. Ён не будзе жыць спакойна, хадзіць сабе на працу і чакаць, пакуль гэта інфармацыя яму проста нехта распавядзе. Ён пойдзе ў бібліятэку ці загугліць і даведаецца, як там гэта Луна вакол Зямлі звяртаецца. Другі прызнак – гэта рэфлексіўнасць, то бок здольнасць ставіць пад сумнеў свае асабістыя думкі і устаноўкі. Гэта здольнасць разумець, чаму я думаю так, а не інакш. Гэта вельмі важная такая якасць, якой не стае многім з нас, ды і мне, магчыма, у нейкай меры. Гэта здольнасць як бы паглядзець на сябе збоку, адстранённа, і яна вельмі важная для інтэлектуальнага развіцця. То бок, нерэфлексіўны чалавек, ён заўсёды будзе казаць, да прыкладу, СССР самая лепшая дзяржава,
пры СССР усё было добра, мы былі шчаслівыя, жылі выдатна, і трава была зелянейшая, і неба было блакітнейшае, і заробкі ўсім своечасова плацілі. Я за тое, каб узнавіць СССР. А рэфлексіўны чалавек падумае: так, а чаму я так разважаю? Чаму я хачу вярнуць усё ўзад? Ну, напэўна, таму, што ў СССР я быў малады, і у мяне было першае каханне, выдатныя ўспаміны з маладосці, са студэнцкіх часоў, і мне нават усё кепска, яно мне не было заўважна і не падавалася нечым страшным. Яшчэ і таму, што я не ведаў, што можна жыць па-іншаму. Таму менавіта мне вось зараз мае палітычныя погляды такія вось прасавецкія. Гэта было б мысленнем рэфлексіўнага чалавека. Трэцяя ўласцівасць — гэта пэўны інтэлектуальны нонканфармізм, то бок здольнасць ставіць пад сумнеў аўтарытэты. Да прыкладу, у мяне на працы пачалі абмяркоўваць пратэсты ў ЗША. І адзін калега кажа: ой, у мяне там жыве сястра, расказвала, да там негры гэтыя зусім афігелі, ходзяць, грамяць, нападаюць на белых, забіраюць айфоны з крамаў, а паліцыя нічога не можа зрабіць, бо баіцца. І, карацей, гэта полное безмежжа, і страшно выйсці на вуліцу, таму што бесчинствуют эти негры, которые мне уже надоели. А іншая калега кажа: ой, да-да-да, я ось якраз глядзела расійскае тэлебачанне, і там Кісялёў расказваў, што это ўсё вінаваты мультикультуралізм. Вось яны даіграліся са сваёй ліберальнасцю. Спачатку дазваляюць ЛГБТ-шлюбы, потым дазваляюць паліць марыхуану, а вынікам гэта тое, што вось негры выбегаюць і пачынаюць всіх запарэзаць на вуліцы. І я, паслухаўшы гэта ўсё, гляджу на ютубе відэа пра падзеі ў ЗША і пакідаю каментар у тым духу, што гэта ўсё вінаваты мультикультуралізм, а паліцыя дзейнічае недастаткова жорстка. Гэта прыклад інтэлектуальнага канфармізма, калі чалавек скарыўся групавому аўтарытэту, то бок як усе, так і я. У тым жа фарватары рухаецца мая думка, у якім рухаецца думка майго сацыяльнага асяроддзя. А калі я, паслухаўшы гэтых людзей, іду сабе і думаю: ну а чым жа абумоўленая іхняя думка? Па-першае, усе яны малаадукаваныя, ніхто з іх, ні адзін чалавек не паглыбляўся ў тэму. Па-другое, гэтая сястра, на якую спасылаюцца як на інсайдера здарэнняў, ну яна эмігрантка, а эмігрантам уласціва ва ўсіх краінах, куды яны эмігруюць, займаць ахраніцельскую пазіцыю. Тым больш гэта датычна эмігрантам з былога СССР, якія прыязджаюць і з прэс робяцца прыхільнікамі Трампа, прыхільнікамі ультраправых. Ну, это такая тэндэнцыя. Па-другое, гэтыя людзі, яны не ведаюць нічога аб сітуацыі, акрамя таго, што ім расказалі з тэлевізара альбо іхнія ангажаваныя родзічы. Ніхто з іх не вывучаў гісторыю ЗША, іхні кантэкст, гісторыю барацьбы чорнаскурых за свае правы, гісторыю грамадзянскага руху. Ніхто не цікавіўся лічбамі забітых паліцыяй за гэты час, ніхто не цікавіўся маёмаснай нероўнасцю, якая ў вялікай ступені абумоўлівае пагромы і экспрапрыяцыю маёмасці. І калі я прыйду домой і замест таго, каб пісаць некую лухту ў каментарах на ютубе, я пасіжу над Вікіпедыяй, пачытаю нейкія артыкулы на гэтую тэму ад грамадскіх актывістаў у ЗША, пагуглю статыстыку, лічбы, што там з паліцэйскім гвалтам, пагляджу карцінкі з пратэстаў не толькі з расійскіх сайтаў рускамоўных, а яшчэ і з англамоўных сайтаў, і ўжо сфармірую сваё меркаванне, што як мінімум не ўсё так проста, і гэта вінаватыя не нейкія абстрактныя негры, якія па меркаванні многіх людзей маюць у сябе уласцівасць граміць больш, чым белая, а вінаватая, канешне, толькі і выключна сацыяльнае асяроддзе і грамадская думка і палітыка дзяржавы, якая гэтых бедных людзей прывяла да паўстання, пры тым часам у даволі гвалтоўных і непрыемных, непрыгожых формах. Лагічнасць. Гэта чацвёрты прызнак крытычнага мыслення. То бок здольнасць рабіць мысленныя канструкцыі, якія не будуць супярэчлівымі, якія будуць паслядоўнымі. Што гэта значыць? Вось гэта вельмі часта можна знайсці ў людзей ультраправых поглядаў. Да прыкладу, я з адным ватнікам быў спрачаўся, і ён мне в адкрытую кажа: ну, я фашыст. Уяўляеце, ён кажа: я фашыст. Вот потому что я лічу, што там чорныя, там яшчэ нейкія людзі, яны там вельмі кепскія, яны там горшыя за белых. І праз 10 хвілін, як толькі заходзіць размова пра Украіну, ён кажа:
что «А ты знаешь, что в Украине фашизм?» Я такой ему кажу, так, пачакай, ты ж сам толькі што казаў, што фашизм гэта добра, ты ж сам за фашизм. І тут у яго пачынаецца перагаранне мікрасхемаў, таму што ён толькі што казаў іншае, а тут ён сам сабе супярэчыць. Вось гэта тыповы прыклад адсутнасці логікі і адсутнасці, то бок тут аб крытычным мысленні не варта нават і казаць. Альбо вось антысеміты, таксама вельмі добры прыклад. Жыды гэта ніжэйшая раса, гэта там яны там недачалавекі, яны мусяць падпарадкоўвацца белым. І праз хвіліну жыды захапілі ўвесь свет, падпарадкавалі белых. Так вы вызначцеся, яны ніжэйшая раса, ці яны ўсё ж такі захапілі ўвесь свет. Пяты прызнак гэта рацыянальнасць. Гэта значыць, што мы ў сваіх суджэннях абмяжоўваем эмоцыі і стараемся кіравацца розумам. Тут вельмі блізка ідзе насамрэч з рэфлексіўнасцю, здольнасцю рэфлексаваць. Але насамрэч сапраўды вельмі часта мы нашыя суджэнні асноўваем на эмоцыях, на тое, што нам болей падабаецца ці не падабаецца, на тым, што выклікае ў нас моцныя пачуцці. Дарэчы, гэтым вельмі часта карыстаюцца СМІ для маніпуляцый, для таго, каб ціснуць на эмоцыі. Ну, у прынцыпе, па шчырасці гэтым карыстаюцца ўсе, і нават я ў сваіх пастах бывае часам цісну на эмоцыі. Аднак я стараюсь, канешне, звесці гэта да мінімума, таму што, ўсё ж такі я таксама чалавек, у меня таксама ёсць эмоцыі, часам хочацца імі падзяліцца. Аднак на эмоцыях нельга, толькі на эмоцыях нельга будаваць палітычныя перавагі, а СМІ вельмі часта гэтым карыстаюцца. Да прыкладу, можна зрабіць тэндэнцыёзную падборку кадраў з Майдана, з якіх будзе вынікаць, што злобныя, бесчалавечныя, жорсткія пратэстоўцы ўвесь час збівалі мірных міліцыянтаў, якія проста выконвалі свой доўг перад радзімай. І разумееце, і ў чалавека, які гэта паглядзіць, проста будзе выбух такі эмоцый, гнева, нянавісці, злосці і абурэння, што як так, да чаго вы іх не расстралялі, чаго ж вы іх танкамі не падавілі, да трэба было падавіць, як вы цярпелі столькі часу, разумееце? І апошні, шосты прызнак гэта адкрытасць. Гэта здольнасць у любы момант пераглядзець сваю карціну свету, свае погляды і сістэму ведаў. Што гэта такое? У любога з нас не можа быць дасканалай карціны света. Чалавек, які лічыць, што ён пазнаў увесь свет у ўсей яго разнастайнасці, гэта проста дурань. Гэта не разумны чалавек адназначна, таму што свет вельмі складаны і вельмі цяжка пазнавальны. Для таго, каб яго пазнаць, мы і прыдумалі шматлікую навуку. Мы прыдумалі палітычныя ідэалогіі. Любая ідэалогія гэта спрашчэнне рэчаіснасці. І кожны з нас жыве ў пэўнай парадыгме сваёй сістэме ведаў аб свеце. Аднак увесь час нам паступае новая інфармацыя. І часам яна такая да такой ступені новая, да такой ступені нечаканая, што нам прыходзіцца пераглядаць сваю сістэму ведаў. Аднак рабіць гэта балюча, непрыемна, гэта цяжка, гэта вялікая інтэлектуальная праца, гэта таксама удар па самалюбію. І многія не хочуць гэтага рабіць. І яны такім чынам проста адштурхоўваюць інфармацыю, якая патрабуе ад іх перагляду сістэмы ведаў альбо сістэмы каштоўнасцяў. І гэта таксама вельмі супярэчыць крытычнаму мысленню. Крытычнае мысленне кажа аб тым, што калі ёсць факт, ты мусіш гэты факт прыняць і якім заўгодна чынам убудаваць у сваю сістэму ведаў і каштоўнасцяў. Тут ужо глядзі сам, хочаш ты перабудоўвай яе, хочаш рабі новыя высновы, аднак гэты факт як мінімум мусіць быць прыняты да ўвагі. Таму трэба ісці па свету з раскрытымі вачыма і заўсёды быць гатовым пераглядзець, калі не ўсю карціну свету, то прынамсі асобныя факты і асобныя яе тэзісы. Такім чынам, паўтаруся, я выдзеліў 6 прыкметаў крытычнага мыслення. Гэта актыўнасць, рэфлексіўнасць, інтэлектуальны нонканфармізм, лагічнасць, рацыянальнасць і адкрытасць. Аднак, канешне, як я ўжо заўважыў, кожнага з гэтых прызнакаў ёсць свае абмежаванні. Гэтыя абмежаванні палягаюць усё роўна ў уласцівасцях нашай псіхікі. Гэтыя абмежаванні абумоўленыя біялагічна, то бок мы не можам прытрымлівацца ўсяго, што я пералічыў вышэй, 6 гэтых пунктаў, на 100%. Свае абмежаванні ёсць у рэфлексіўнасці. Мы не можам цалкам адстранённа, цалкам збоку паглядзець на саміх сябе, бо нават тое, як мы збоку глядзім на саміх сябе, абумоўлена нашым
уласным досведам, нашымі уяўленнямі. Мы не можам взять, образна кажучы, іншыя вочы уставіць сабе і паглядзець на сябе іншымі вачыма, да? І таксама як мы не можам узяць чужы мозг, пазычыць, да, уставіць сабе ў чарапную коробку і сказаць: так, пачакайце, зараз я пагляжу на сябе, на свой мозг чужым мозгам, да, там подключыць яго праз нервы, праз нейкія дроты, уже кіберпанк нейкі пашоў. Вы зразумелі, да, то бок мы ўсё роўна на саміх сябе глядзім праз прызму свайго досведу, таму што іншага досведу у нас няма. Таму, канешне, быць на 100% рэфлексіўнымі мы не можам, але мы мусім да гэтага імкнуцца. Тое ж самае датычна і нонканфармізму. Чалавеку уласціва мець аўтарытэты. Калі мне кажуць, што у мяне няма ніякіх аўтарытэтаў, я нікому не веру. Ведаеце, я не веру такім людзям. І які б чалавек не быў свабодны, нонканфарміст, разумны, крытычны, усё роўна пэўныя аўтарытэты у яго ёсць. Усё роўна адной кніжцы, аднаму чалавеку, аднаму YouTube-каналу ён будзе давяраць большым іншаму. Па якіх заўгодна прычынах. Напрыклад, там кажуць тое, што яму больш падабаюцца. Альбо там больш карцінка прыгожа. Альбо там проста больш даступна напісана, не так закавырыста. І гэты чалавек там ці гэтая кніжка, яны ў яго карыстаюцца большым аўтарытэтам. Вось, то бок тут таксама палягаюць пэўныя абмежаванні. Усё роўна ў кожнага чалавека ёсць свой сет аўтарытэтаў. Аднак жа, зноў жа, я ўжо сказал, трэба імкнуцца да таго, каб увесь час сябе чэкаць, так бы мовіць, да, то бок, а не надта ли я не крытычна стаўлюся да гэтых аўтарытэтаў, ці не надта яны ўжо давяць на маю сістэму поглядаў. І трэці пункт – гэта абмежаванне ў рацыянальнасці. Усё роўна мы ўсе людзі, і мы не можам пазбавіцца ад эмоцый. Калі ў чалавека зусім няма эмоцый, то гэта таксама разнавіднасць псіхічнага разладу, да? Мы не можам жыць без эмоцый. І я таксама, я нешта бачу, я нечым абураюся, я магу там на эмоцыях напісаць не зусім тое, што я думаю насамрэч, да? Там выбраць нейкія рэзкія выразы, якіх, в прынцыпе, там сітуацыя, да прыкладу, не заслугоўвае, і гэтак далей. І тое ж самае датычыцца абсалютна ўсіх людзей. Паверце, гэта ўплывае і на навукоўцаў, і на філосафаў, і на палітолагаў, і што самае галоўнае, на decision-makераў, так званых, да, людзей, якія прымаюць рашэнні. На жаль, то бок яны пад эмоцыямі пачынаюць нешта казаць ці рабіць. Гэта эмоцыі можа быць страх. Найлепшы прыклад гэта наш таракан, да? Ён сапраўды на эмоцыях, прадыктаваных страхам, да? На эмоцыях, на страху на гэтым гатовы будзе прыняць і ўпэўнены любыя рашэнні, якія прывядуць да нейкай крыві. Таму што яго на многія дзені прадыктаваны эмоцыямі, і, на жаль, гэты чалавек прарваўся зараз у кіраўніцтва нашай дзяржавы. Вось, мы ўсе ад гэтага пакутаем. Такім чынам, паўтаруся, гэты падпункт, ёсць свае абмежаванні таксама у крытычным мысленні. Гэта абмежаванні маюць біялагічную прыроду. Гэта мы не можам быць цалкам рэфлексіўнымі, не можам паглядзець на сябе іншымі вачыма. Мы не можам быць 100% нонканфармістамі, бо людзям уласціва мець аўтарытэты. І мы не можам быць 100% рацыянальнымі, бо мы не машыны. Нам уласціва мець ацэначныя катэгорыі, мець этычныя катэгорыі і эмацыяніраваць, і гэтыя эмоцыі ўплываюць на наш светапогляд. Яшчэ варта асобна сказаць пра такую рэч, як канспіралогія. Многія канспіролагі, та практычна ўсе, лічаць сябе вельмі крытычна мыслящымі людзьмі. Просто заўважце, вось адкрыйце любое канспіралагічнае відэа, да, там пра вышкі 5G, пра рэптылоідаў, пра тое, што намі кіруюць англасаксы, пра ўсё. И оно будет худшей за все починаться словами. Это правда, которую вам не расскажут по телевидению. Начни думать своей головой. Отвяжись от этого зомбированного ящика. Открой свои глаза, посмотри на реальность на самом деле, как она выглядит. Разумеется, то бок казалось, ледь не все тое, что я только что вам казал. Да? І вось чым вельмі небяспечна яшчэ канспіралогія, то што она вельмі добра мімікруе пад крытычнае мысленне. Аднак я называю канспіралогію крытычным мысленнем наадварот. То бок чалавек падвяргае сумневу, ужо такі дасканалы канспіролог пачынае падвяргаць сумневу не тое, што асобныя нейкія рэчы, а абсалютна ўсё. І нават тое, што падвяргаць сумневу не варта. Напрыклад, той факт, што зямля круглая, альбо той факт, што космас існуе, альбо той факт, што амерыканцы былі на Луне, і гэтак далей. То бок ён пачынае шукаць
падман ці маніпуляцыю там, дзе іх у прынцыпе няма, і гэта пераўтвараецца ў такую гульню. То бок калі мы прыглядзімся больш уважліва, то мы пабачым, што ў канспіралагічным мысленні, у канспіролагаў, да, з азначаных мной 6 пунктаў крытычнага мыслення прысутнічаюць 2, толькі 2. Гэта нонканфармізм, да, сапраўды яны гатовыя ісці супраць усіх, да, там, чаму іх называюць там ковід-дисіденты, да, там, ВІЧ-дисіденты. Нонканфармізм, нічога не скажу, прысутнічае. І адкрытасць. Сапраўды яны гатовыя там глядзець гэтыя 3-гадзінныя відосы пра змовы англасаксаў і жыдарэптылоідаў супраць славян. Сапраўды яны гатовы чытаць там здаравенныя кніжкі пра там Савет 500, пра змову амерыканцаў, якія ніколі не былі на Луне і гэтак далей. Да, адкрытасць таксама у іх прысутнічае, яны такія сквапныя да новых ведаў. Аднак жа гэта толькі 2 пункты з 6. Ну яшчэ, магчыма, актыўнасць можна дадаць, да? Бо іншым разам яны сапраўды пачынаюць гугліць і нешта шукаць. У любым выпадку гэта толькі 3 пункты з 6 максімум. А як жа астатнія 3 пункты? А як жа рэфлексіўнасць? Канспіралогія проста яе адмаўляе напроч. Лагічнасць, ну тут no comments, як кажуць. А як жа рацыянальнасць? Ну таксама, проста ўсе канспіралагічныя тэорыі, як адна, яны поўныя простых лагічных супярэчняў. Таму канспіралогія гэта не крытычнае мысленне, гэта ягоны антыпод. Як вы ўжо, напэўна, здагадаліся, я хацеў бы, каб крытычнае мысленне стала рэальна звычкай і здабычай усіх сябраў грамадства, усіх удзельнікаў грамадства, кожнага з нас. А вось улада і дзяржава не хочуць гэтага. Чаму? Дзяржаўныя інстытуты і тыя людзі, якія стаяць пры уладзе, пры палітычнай уладзе, пры эканамічнай уладзе, яны вельмі не зацікаўленыя ў тым, каб крытычнае мысленне і ўвогуле такі метад погляду на свет распаўсюджваўся і пашыраўся. Яны імкнуцца тармазіць крытычнае мысленне і практыку самастойнага інтэлектуальнага пошуку праз інструменты культурнай гегемоніі. Што такое культурная гегемонія? Чаму я такую вялікую увагу ёй прыдаю? Вы можаце паслухаць тут жа у падкастах Радыё Радыкс. Я запісаў цэлых 2 падкаста. Гэта выпускі нумар 4 і 9 падкастаў Радыё Радыкс. 4 і 9. Абавязкова, хто не слухаў, прайдзіце паслухайце. І паколькі інструментаў гэтых вельмі шмат, адзін з іх, гэта я лічу масавая культура, якая проста забівае усю інтэнцыю да крытычнага мыслення, то ў іх это, ў прынцыпе, неплохо атрымоўваецца. Чаму ўсім начальнікам, кіраўнікам, уладам, ну, шырэй, элітам невыгадна пашырэнне крытычнага мыслення? Калі коратка, крытычнае мысленне замінае кантролю над масамі. Першае, яно замінае распаўсюджваць неабходныя для улады каштоўнасці. Для таго, каб захаваць статус-кво, уладзе патрэбна, каб у грамадстве былі распаўсюджаныя канфармізм, пакора, паслухмянасць. Тым самым захоўваюцца ранейшыя традыцыйныя рычагі ўздзеяння на масы. Калі пачынае распаўсюджвацца крытычнае мысленне, гэтыя рычагі перастаюць дзейнічаць. Перастае дзейнічаць прапаганда, перастае дзейнічаць культурная гегемонія, нават перастае дзейнічаць у пэўным сэнсе сілавы блок запужвання. Так? Але галоўнае крытычнае мысленне, яно мае вызваленчы патэнцыял. Чаму яшчэ перастае дзейнічаць запужванне? Таму што людзі, якія мысляць крытычна і здаровым чынам ацэньваюць магчымасці свае і дзяржавы, яны разумеюць, што калі у абарону сваіх правоў падымецца ўвесь народ, то, у прынцыпе, механізмы стрымлівання сілавога яны перастануць працаваць. Бачыце, нават тут крытычнае мысленне робіцца карысным. Па-другое, распаўсюд крытычнага мыслення прыводзіць да непажаданых паводзінаў. Гэта пратэсты і непадпарадкавання. Ну, тут, думаю, тлумачыць няма чаго. Як толькі людзі пачынаюць думаць самастойна, яны пачынаюць і дзейнічаць самастойна. І трэцяе, распаўсюд крытычнага мыслення прыводзіць да росту асабістай годнасці чалавека, росту самаадзнакі. Чалавек, які крытычна ўспрымае навакольны свет, які самастойна мысліць, самастойна думае, самастойна можа абрабатваць і аналізаваць інфармацыю, які шмат ведае, у яго рэальна расце самаадзнака, ён пачынае лічыць сябе годнай асобай.
адпаведна у яго робіцца больш запытаў, больш патрабаванняў. Яго ўжо не накорміш, груба кажучы, чаркай шкваркай. Яму не скажаш: ну, нету войны і радуйся, ось як у нас любят, да? Лукашенко, а чаго ты добіўся? Ось, а чаго добіўся за 26 год ты? Ну, у нас нет войны, у нас не как в Украине. Вау, ну вось гэта крутое дасягненне. А чалавека, які у яго высокая самаадзнака, які шмат, ну як бы о себе думае, да, ён себе паважае, ну прабачце, гэтаму чалавеку он скажет: прабач, але я варты большага. Мне недастаткова, каб толькі не было войны. Я хочу таксама сабе нармальны аўтамабіль, я хочу палітычныя правы, я хочу сабе кватэру, нік в 60 год выплаціць за яе іпатэку, а каб я жыў у краіне, дзе я змагу яе купіць параней, як мінімум, да? Альбо таксама я хочу адэкватнага выражэння сваіх інтарэсаў у палітыцы, я хочу вольна выказвацца, я хочу, каб тыя людзі, якія будуць там у органах улады, яны прадстаўлялі мои інтарэсы, а не набівалі сабе кішэлі. Ну і так, далей па спісе, да? То бок, чым больш чалавек ведае, тым больш ён будзе патрабаваць для свайго існавання, тым больш растуць ягоныя патрэбы. Вось, паўтаруся, па 3 прычынах элітам не патрэбнае распаўсюджанне крытычнага мыслення. Па-першае, крытычнае мысленне супярэчыць тым каштоўнасцям, якія выгадныя элітам. Это канфармізм, пакора і паслухмянасць. Па-другое, распаўсюд крытычнага мыслення прыводзіць да непажаданых паводзінаў, гэта пратэсты і непадпарадкаванне. І трэцяе, распаўсюд крытычнага мыслення прымушае самаадзнаку людзей расці і, адпаведна, будуць расці іхнія патрэбы. У чым эліты не зацікаўлены. Можам паглядзець той жа, нават з матэрыяльнымі патрэбамі, можам паглядзець той жа прыклад ЗША, дзе мы бачым, што людзі ўжо пачынаюць усё бліжэй і бліжэй падыходзіць да ідэі базавага грамадзянскага даходу. А у гэтым, канешне, карпорацыі ніяк не зацікаўленыя, таму што тады спыніцца гэтая гонка за спажываннем. І эліты таксама не хацяць гэта прадстаўляць, таму што эліты зацікаўленыя ў тым, каб людзі працавалі і іхнія патрэбы раслі разам з тым, што можа ім прадаставіць рынок. Але гэта іншая тэма, не буду ўжо сюды паглыбляцца, хаця тут ёсць аб чым пагаварыць. Аднак, зноў жа, нельга сказаць, каб краіны ліберальнай дэмакраты цалкам уж знішчалі і спынялі крытычнае мысленне, не дазвалялі яму жыць і развівацца ўвогуле нідзе, бо тады б гэтыя краіны былі проста дэградаваныя, ну такія як Беларусь. Канешне, яны будуць браць інстытуты, звычкі, практыку крытычнага мыслення і накіроўваць яе ў патрэбнае рэчышча. Напрыклад, ну нічога ж кепскага не будзе для элітаў, калі будзе крытычнае мысленне квітнець у навуцы, у літаратуры, у культуры. Галоўнае, каб яно не прасочвалася і не рабілася масавым у сацыяльна-палітычнай сферы. То бок, калі левыя інтэлектуалы там ва універсітэтах разважаюць, там крытыкуюць усё на свеце, калі ласка. Галоўнае, зноў жа, чтоб гэта не рабілася масавым. Для таго, каб так адбывалася, каб крытычнае мысленне, ягоныя здабыткі заставаліся прэрагатывай невялікага кола адукаваных людзей, іншых людзей масы проста прымушаюць паверыць, што існуючая сістэма сапраўды адпавядае іхнім інтарэсам, ёсць для іх найлепшая. Для гэтага, як я ўжо сказаў, працуюць цэлыя механізмы культурнай гегемоніі. Ну, перш за ўсё, канешне ж, масавая культура. Аднак, тым не менш, мы назіраем, што найбольшы ўзровень крытычнага мыслення і скепсісу да капіталізму, да існуючага лада, да статус-кво мы ўсё роўна бачым у краінах заходняй Еўропы, дзе самае адукаванае насельніцтва і ўзровень палітычнай свабоды найбольшы. Зноў жа, а што такую рэч азначыць? Часам крытычнае мысленне пераўтвараецца ў свайго антыподу. Напрыклад, у ЗША лічыцца, што ісці супраць правага, кансерватыўнага, дзяржаўнага мейнстрыму гэта класна. Ісці супраць капіталізма таксама робіцца даволі такі папулярным сярод вялікіх колаў студэнцтва, працоўных і нават прыхільнікаў дэмакратычнай партыі. І гэта прыводзіць да таго, што фарміруецца тыпу як альтэрнатыўная культура, якая ставіць пад сумнеў мейнстрым, якая ставіць пад сумнеў усе існуючыя грамадскія нормы, перш за ўсё гендерныя, вядома, бо на іх нападаюць найбольш апошнім часам.
і пераўходзіць гэта ўжо паступова праз некалькі, скажем так, ступенек. Гэта пераўходзіць то, што вось гэтая альтэрнатыўная левацкая культура робіцца свайго кшталту іншым мейнстрымам. Мы можам глядзець, што многія нават мейнстрымавыя ўжо СМІ, не многія, нават, напэўна, амаль усе у ЗША, яны прытрымліваюцца леваліберальных пазіцый. І ўжо мы бачым такі парадаксальны момант, што выступіць з кансерватыўнай пазіцыі ці пажартаваць нейкі непаліткарэктны жарт, это ўжо робіцца нонканформізмам, разумееце? То бок бывае нават такое, што канформная і нонканформная пазіцыя цягам, нейкіх 20 год літаральна мяняюцца местамі. Тое, што учора было андэграўндам, робіцца ў нейкіх сферах грамадства мейнстрымам. Вось гэта прыклад ЗША також, да? Для таго, хто не сочыць за амерыканскай палітыкай, магчыма, гэта не так будзе зразумела. Калі, карацей, кажучы коратка, людзі, якія лічаць, што яны крытычна мысляць, вельмі часта збіваюцца ў вялікія стаі, пачынаюць пераконаць у сваёй праваце вялікую колькасць людзей і ўжо робяцца сваю чарку самім мейнстрымам, які пачынае травіць тых, хто мысліць адрозна ад іх. І вось гэта ў вялікай ступені ў ЗША назіраецца. Такім чынам, як бачым, як і ўсё ў нашым свеце, як і ўсё ў нашым жыцці, крытычнае мысленне – гэта рэч складаная. Гэта не просты феномен. Я хачу падкрэсліць, што крытычнае мысленне – гэта не ёсць нейкім вынікам, не ёсць нейкім канчатковым здабыткам. Вось ты прыйшоў і сказаў: «Всё, сённяшняга дню я мыслю крытычна». Гэта працэс. І, канешне ж, гэта не панацэя. І гэта не тое, што адным сваім існаваннем можа змяніць адразу весь наш свет да лепшага. Аднак гэта вельмі важны інструмент. Гэта не абсалют. Гэта адноснае пытанне. Гэта такая ж рэч, якая мусіць увесь час падвяргацца рэфлексіі, крытыцы і пераасэнсаванню. І патрэбна кожны раз глядзець, якім чынам мы карыстаем гэты інструмент, ці правільна мы яго карыстаем, а ці той гэта сапраўды інструмент, ці мы толькі думаем, што мы зараз выкарыстоўваем крытычнае мысленне. Это значыць, што мы мусім знаходзіцца ў працэсе няспыннага інтэлектуальнага пошуку. Аднак пры ўсім, што гэта не ёсць панацэя, што гэта не вынік, гэта працэс, пры ўсім пры тым, што крытычнае мысленне гэта не абсалют, усё ж такі я лічу, што крытычнае мысленне гэта адзіная дзверь да пераменаў і вызвалення. Спадзяюся, што сёння мы разам з вамі прыадкрылі гэтыя дзверы. Ці прынамсі, хаця б узяліся за ручку. Так што давайце будзем разам і надалей. Падпісвайцеся на гэты падкаст там, дзе вы яго паслухалі. Абавязкова стаўце лайк, не забывайцеся, і падпісвайцеся на мяне ў соцсетках. Райце гэты падкаст сваім сябрам, абмяркоўвайце пачутае і, канешне, пішыце мне свой фідбэк. Дзякуй вялікі усім, хто даслухаў да канца. З вамі быў Мікола Дзядок. Усім добра і крытычнага мыслення.